І яшчэ крыху пра городскі раён. Эксперымент, які сёлета ідзе амаль па ўсім рэгіёне, пачаў прыносіць тут першыя пакаранні. Мясцовыя камунальнікі адсправаздачыліся пра першыя прысуды за няправільнае выкіданне смецця. На пачатку восені тут каля смеццевых бакаў усталявалі відэаназіранне. Камеры кругласуткава дапамагалі адсочваць, хто і якое смецце нясе выкідаць. А галоўнае, ці робіць гэта слушна. Высветлілася, напрыклад, што пенсіянеры часцяком выкідаюць арганіку з агародаў зусім не туды, куды варта, а нехта і ўвогуле не дакідваў сваё смецце да ёмістасці. У выніку за 2 месяцы набралася 13 такіх зафіксаваных парушэнняў. Праўда, 6 парушальнікаў атрымалі толькі афіцыйнае папярэджанне, але іншыя 7 не пазбеглі рэальнага пакарання. Варта мець на ўвазе, што і ў іншых раёнах нашага рэгіёну ўжо з'явіліся або будуць пастаўленыя такія камеры. На гэтым у нас усё. Нагадаем, што вашыя падабайкі, каментары і падпіскі вельмі карысныя для распаўсюду гэтага відэа і дазваляюць дасягаць нашай мэты, расказваць пра Воршу і суседнія рэгіёны без чырвона-зялёнай прапаганды. Да сустрэчы на наступным тыдні.